Кніга Псальмаў, Псальм 19. Кіраўніку хору, Псальм Давідаў. Нябёсы абвяшчаюць хвалу Бога, і пра справу рук яго паведамляе цвярдыня. Дзень перад днём прамаўляе слова, і ноч ночы абвяшчае веды. Няма моў і маўленняў, голас якіх не быў бы чуцён. Па ўсёй зямлі загучаў голас іх, і словы іх аж да ўскрайкаў сусвету. Ён паставіў на іх палатку для сонца, і яно, быццам жаніх, выходзячы з пакоя свайго, цешыцца, як волат перад неабходнасцю прабегчы шлях. Ад ускройкаў нябёсаў пачатак шляху яго, і схіл яго аж да ўскрайкаў, і няма таго, што ухілілася б ад цеплыні яго. Закон Господаў бязгрэшны, аднаўляе душу, сведчанне Господа вернае, што надае мудрасць малым. Прысуды Господа правільныя, пацяшаюць сэрцы, запавет Господа светлы, прасвятляе вочы. Страх Господа чысты, трывае навекі вечныя. Суды Господа праўдзівыя і адначасова справядлівыя. Яны больш жаданыя за золата і мноства каштоўных камянёў, і саладзейшыя за мёд і струмяністыя соты. Бо слуга твой удасканальваецца праз іх, у пільнаванні іх вялікая адплата. Хто ж разумее свае аблуды? Ад патаемнага ачысці мяне, і ад пыхі упільнуй слугу твайго, каб не запанавала нада мною. Тады буду я бязгрэшны і ачышчуся ад вялікага злачынства. Няхай жа спадабаюцца словы вуснаў маіх і разважанні сэрца майго перад табою, Госпадзе, апякун мой і збаўца мой.